Сіманко! З вами Центр беларускай салідарнасці і гэта Рэч Паспаліта. Праграма для тых, хто цікавіцца польскай мовай ці вымушаны быў яе пачаць вучыць. Мінулы год быў напоўнены самымі рознымі падзеямі. Як аб гэтым расказаць сваім польскім сябрам альбо дзесьці на афіцыйнай імпрэзе? Давайте разбирацца. Номер 1. Шчучыншчына. Самы прыгожы край Беларусі. Шчучыншчына, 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 Шчучыншчына. Яшчэ памятаеце суперхіт Елены Жалудок? Шчучыншчына, Шчучыншчына. Памятаеце? Як гэта сказаць па-польску? Шчучыншчына jest najpiękniejszą krainą Białorusi. Номер 2. Лукашенко – дыктатар. Уявім собі ситуацію. Ви спаткалі у Польші такого ж упоротого гусара, як спаткав калісьці Юра Дудь. Тиходайская, як она называется? Тихановская. Тихановская. Это еврейская барышня. А вам не нравятся евреи? Нет. А тебе нравится, Мне мальчик? все люди нравятся. Если Да? еврей хороший, А то, знаешь, конечно. что это в Если Израиле? еврей хороший человек. У такой ситуации вам необходна твердая и конкретная формулировка. Лукашенко есть диктатором. Номер 3. Живе Беларусь. Хіба што два галоўных слова мінулага году. Як гэта гучыць па-польску? Нех жые Беларусь. Номер 4. Баставаць хлопотное дельце. Не, я вообще не хотел бастовать, это хлопотное дельце. Ну, как бы надо поддержать своих, поэтому я бы стал бастовать, если бы они тоже бастовали. У 2020 годзе паўнавартаснай забастоўкі не атрымалася. Але мы ўсе ведаем, што ў 2021 годзе мы будзем ганяць ва ўсю моц. Страйк – то клопатлівы інтарэсчык. Номер 5. Светлана Тихановская – наша президентка. А кто проголосовал за Тихановскую? Як расказаць паляку аб выбары беларусаў? Все вельмі проста. Светлана Тихановская есть нашим президентком. Номер 6. Пошел вон ты и твой ОМОН. Пагадзіцеся, вельмі прыемна сказаць гэта і па-польску. Выноха, ты і твой зама. Номер 8. Беларусы, вы неверагодныя. Мы белорусы, мы невероятные. Сябры, вы сапраўды такія. Беларусіне сам несамовічі. Номер 9. Лукашенко, Лаўтазак. Лукашенко, Лаўтазак. Мы маем надзею, што ў 2021 годзе у Александра Григорьевича будзе цудоўная нагода выпрабаваць на сабе гэты цуд мінскага аўтамабільнага завода. Лукашенко до вензняркі. Номер 10. Собачку. Палякі просто абажаюць сабак, таму яны з задаваленнем далучыліся да нас і крычалі бы толькі па-польску: ПСК, ПСК, ПСК. А якія карысныя выразы аб Беларусі па-польску ведаеце вы? Пішыце ў каментарах. З вами быў Цэнтр беларускай салідарнасці. Лайк, калакольчык і гэта дакладна. До побачення!